Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Наша праграма з вялікай радасцю распавядае вам пра Беларусь. І сёння гутарка пойдзе пра сапраўднае беларускае золата, уладальнікам якога можа стаць любы чалавек. Галоўнае мець жаданне, цярпенне і любоў да цікавай справы. Ну а зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Марына. Прывітанне, сябры. Тимофей. Вітаю вас. И Ксения. Добрый вечер. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, у нашым міністэрстве дзяцінства. І традыцыйна давайте прадставімся, хто з вас, які міністр сёння, калі ласка? Я міністр нематэрыяльнай спадчыны. Я министр традиций соломоплетения. Я міністр чароўных вырабаў з саломы. Давайте разберемся с таким складаным, але вельмі важным словом. Што ж такое нематэрыяльная спадчына? Вероніка, дзякуй за пытанне. І я, як міністр нематэрыяльнай культурнай спадчыны, з радасцю раскажу, што гэта такое, а мае сябры мне дапамогуць. Нематэрыяльная культурная спадчына – гэта звычаі і традыцыі нашых продкаў і ўсё, што з гэтым звязана, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Дарэчы, у нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі ўжо больш за 60 элементаў, а некаторыя нават унесены ў спіс ЮНЕСКО. Гэта значыць, што яны маюць вялікае значэнне як для нашага народа, так і для ўсяго свету. Вы зараз бачыце фотаздымкі, а таксама бачыце слупочак з падказкамі. І вам трэба суаднесці фотаздымкі з назвамі, якія ёсць у слупочку. Ну што, сябры, скажаце, што гэта? Бусаўскі фэст і калядныя цары. Юраўскі карагод і лясное бортніцтва. Соломаплетенне і выцінанка. Все правильно? Можа быць, раскажаце пра якія-небудзь гэтых пазіцый? Бусаўскі фэст унесён у спіс у ЮНЕСКО ў 2019 годзе. Гэта фэст у гонар Маці Божай Бусаўскі, які праводзіцца штогодна ў пачатку ліпеня і збірае вялікую колькасць вернікаў. Юраўскі карагод – гэта традыцыйны веснавы абрад у вёсцы Пагост Жыткавіцкага района. Гэта унікальныя мясцовыя касцюмы, каравай карагод і абрады, накіраваныя на ўрадлівасць зямлі і дабрабыт людзей. Соломаплетенне – адно з самых старажытных рамёслаў у Беларусі. Аналагаў беларускаму соломаплетенню у свеце больш няма. У спіс ЮНЕСКО соломаплетенне вознесена ў 2022 годзе. Просто немагчыма не звярнуць увагу на гэтую прыгажосць, якая сёння атачае нас у студыі. І я ведаю, што тут ёсць таксама вашыя работы, сябры. Раскажыце пра іх, калі ласка. Я вырабляю саламяных паўкоў, якія з'яўляюцца традыцыйным вырабам. Нашы продкі вешалі іх у сваіх хатках на пярэдні каляд. А мне больш падабаецца вырабляць саламяныя скульптуры. І гэтага пеўніка я зрабіла для ўдзелу ў абласной выставе. Мне падабаюцца абрадавыя рэчы. Я зрабіў казу як сімвал урадлівасці і багацця для сваёй сям'і. Якія цудоўныя работы, проста неверагодная прыгажосць. Я, сябры, ведаю, што вы навучэнцы аб'яднання па інтарэсах Жабінкаўскага цэнтра для дзяцей і моладзі. І зараз я хачу прадставіць ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта кіраўнік аб'яднання па інтарэсах Шароўная Саломка, народны майстар Беларусі Коваль Ірына Міхайлаўна. Сустракайце. Вітаю вас, паважаныя удзельнікі пасяджэння, гледачы, Вераніка. Мы таксама вельмі рады вас вітаць, Ірына Міхайлаўна, у Міністэрстве дзяцінства. Салому называюць беларускім золатам. Вось распавядзіце, калі ласка, чаму і слушна ці гэта? Канешне, гэта слушна, таму што мастацкія практыкі саломаплецення сталі аб'ектам нематэрыяльна-культурнага спадчыны не толькі Беларусі, але і ЮНЕСКО. Гэта значыць, што чалавецтва вызначыла, што майстры беларускія, якія займаюцца саломаплеценнем, яны лепшыя і вырабляюць тыя вырабы, якія з'яўляюцца проста унікальнымі. Хачу звярнуць увагу нашых гледачоў, што 21 верасня Беларусь далучаецца да святкавання Міжнароднага дня міра. Мы, беларусы, мірныя і працавітыя. І гэта заўважна і ў нашай культуры. Напрыклад, у саломаплеценні, у нашым аб'яднанні па інтарэсах мы робім вось такіх прыгожых буслоў. А бусел спрадвеку ў Беларусі шануецца як птушка сімвал міра. Так, звычайна, у Беларусі бусел з'яўляецца сімвалам міра, дабрабыту і такім вось птушка, якая прылятае да нас кожны год, робіць гняздо і гадуе сваіх птянцоў, якія потым звяртаюцца таксама на нашу радзіму.
Могу сказаць, што, канешне, не толькі вусел, але і ўсё і ў разныя птушкі, яны характэрныя для нашага беларускага мастацтва народнага. Ірина Михайловна, ці можам мы сёння ў студыі Міністэрства дзяцінства з нагоды такога добрага і светлага свята, як Дзень міра, зрабіць з саломы сімвал міра? Канешне. У гэтым няма нічога складанага. Нам патрэбна ўсяго 2 пучкі саломы. З аднаго мы зробім галаву і тулава, а другі гэта будзе крылы. Мы злучым гэта паміж сабой, і атрымаецца у нас такая прыгожая птушка. Дададзім яму дзёбу, ногі. Нам патрэбна прыблізна 9-10 саламінак. Як правіла, мы ў сваім такім, скажам, карыстанні мы працуем толькі з жытняй саломы. Яшчэ хочу звярнуць увагу гледачоў, што ў нас в студыі ёсць такі анёл, яго вырабіла наша выдатніца Паліна Кохан для ўдзелу ў абласной выставе, якая была прысвечана 80-годдзю перамогі Беларусі ў Вялікай Адчыннай вайне. І гэта анёл міру, у яго руках 2 галубы. Галубы таксама з'яўляюцца птушкамі, сімваламі міру. І Паліна атрымала знатныя ўзнагароды. Давайте, што далей рабіць? Нам патрэбна перавязаць галаву гусліка, моцна патрэбна перавязаць, таму што салома, яна мокрая, і калі яна падсохне, яна паменшыцца ў сваіх памерах, і тады сам выраб можа быць незграбным, такім непрыгожым, усё можа рассыпацца. Зараз пераварачваем нашу нарыхтовачку і апускаем салавінкі па колу, вакол нашай маленькай часткі. Ось атрымаецца такая галава ў нас. Увогуле, анатамічна жывёл выраблялі менавіта з пучкоў саломы нашыя продкі, таму што то, што было каля іх, побач гэта і там куранятка, напрыклад, або конік, або козлік, або там баранчык. То есть гэта былі такія цацкі. Ірина Михайловна, саломаплеценне з'яўляецца традыцыйным заняткам нашых продкаў. А як вы мяркуеце, ці можна гэты занятак унесці ў сучаснае жыццё чалавека і ў тым ліку дзяцей? Так, канешне, Марына. Салома, жыта, расце толькі калі свеціць сонца. Таму гэта матэрыял прапітаны соннікам. І ў сучасныя інтэр'еры зараз вельмі модна уключаюць элементы дэкора з прыроднага матэрыялу. І я лічу, што як упрыгожыць ялінку саламянымі цацкамі, як павесіць упрыгожы вянок, як надзець капялюш у спякотны дзень. Гэта можна зрабіць з задавальненнем, і лічу, што ў сучасным свеце гэта будзе вельмі актуальна. І можна сказаць, што саломапляценне гэта бренд Беларусі. Так. Такое слово моднае, бренд. Так, саломапляценне сапраўды з'яўляецца брэндам, асабліва калі яго ўключылі ў спіс ЮНЕСКО, яно набыло такую медыйнасць. Многія сталі хадзіць на майстар-класы па вырабу павукоў, па вырабу ялінкавых упрыгожванняў, па вырабу фігурак з саломы. І самі беларусы сталі больш цікавіцца гэтым мастацтвам. І сапраўды даказалі, што салома – это сапраўдны бренд беларускі. Ірина Михайловна, мы ведаем, што вы народны майстар Беларусі. Гэта вялікае званне. А калі ў вас з'явіўся інтарэс да саломапляцення? Я гадавалася у дзядулі з бабуляй у вёсцы, праводзіла там шмат часу і канікул. І, скажам так, рамёствы разнастайныя, яны былі натуральным для быту селяніна. Дзядуля плёў кашы каля печы, напрыклад, да бабулі там суседскай мы бегалі, у яе стаялі кросны, мы спрабавалі ткаць. І ўвогуле вось так в маём дзяцінстве адбылося знаёмства з традыцыйнымі рамёствамі. А потым, калі я прыйшла на працу, то ўжо пазнаёмілася з мастацтвам саломапляцення. І зараз працую ўжо амаль 20 гадоў у дадатковай адукацыі, навучаю дзетак, навучаюся сама. І саломапляценне стала такім вось маім рамяслом жыцця.
Вось вы ўжо народны майстар. Але і народны майстар з нечага пачынаў. Вось самыя першыя крокі, з чаго пачынаюцца? Пачатак з таго, каб у рукі ўзяць простую саломінку. Спачатку мы нарыхтоўваем матэрыял, гэта прыходзяць дзеці ў аб'яднанне, у іх павінен быць інтарэс, зацікаўленасць да гэтага. Мы апрацоўваем саломку, нарыхтоўваем і потым вырабляем вось такіх самых, гэта вось можна сказаць, што першая праца, з якой пачынаюць дзеткі, каб адчуць матэрыял, адчуць яго энергетыку, тактильна да яго дакрануцца. Гэта традыцыйная беларуская птушка. Вось гэта форма, яна таксама вырабляецца з 2 пучкоў саломы. Вось дзеткі спрабуюць перавязваць гэтыя пучкі, і на выніку у іх атрымліваецца вось такая птушка. Ірына Михайловна, давайте вернемся до нашага бусліка. Нашы міністры ўжо злучылі тулава і крылы. Зараз яны упрыгожваюць бусліка, робяць чорныя такія пер'я. Далей нам патрэбна будзе зрабіць дзюбу і ногі. І у нас ужо, можна сказаць, вымалёўваецца такі прыгожы буслік. Пакажыце, сябры, хто у вас атрымаўся. Глядзіце, якія прыгажуны. Наш беларускі сімвал міра шароўнай саломкі. Дзякую вам, сябры. Я хачу звярнуць увагу яшчэ на тое, што ў Беларусі ёсць яшчэ адзін сімвал, саламяны сімвал. Можна паглядзець на нашага міністра Тимофея. Так, і на галаве ў Тимофея ёсць брыль. Брыль, правильно называется ён, саламяны брыль. У вас, сябры, ёсць карткі саламяны брыль альбо нешта іншае. Я вам буду задаваць пытанне, вам будзе неабходна адказаць, што гэта такое. Паважаныя гледачы, далучайцеся, нам без вас не справіцца. Так, пытанне нумар 1. Гэта традыцыйны капялюш, які засцерагае ад сонечных промняў. Што гэта такое, сябры? Правильно, гэта саламяны брыль. Итак, наступнае пытанне. Гэта традыцыйны жаночы галаўны убор. Гэта нешта іншае. Канешне, нешта іншае. Чаму? Таму што саламяны брыль носяць толькі мужчыны. І гэта правільны адказ. Зараз звярніце ўвагу, калі ласка, на экран. І што вы зараз бачыце? Гэта нешта іншае. Так, сапраўды, гэта нешта іншае. Гэта нешта іншае называецца аблавуха. А вось гэта... Саламяны брыль. Гэта саламяны брыль. Я думаю, што і мы, і нашы гледачы ўжо назаўсёды запомняць, што такое саламяны брыль і як ён выглядае. Ну а зараз надышоў час падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Што скажаце, сябры? Беларусь мае багатую культурную спадчыну, якая мае вялікае значэнне і для нашай краіны, і для ўсяго свету. Саломапляценне – традыцыйны занятак беларусаў. Гэта наша культурная адметнасць. Саломапляценне – беларускае золата. Беларускія майстры захоўваюць традыцыі продкаў. Дзякуй, сябры. Ірына Михайловна, калі ласка, знаёмцеся з высновамі нашых паважаных міністраў, ну і калі згодны, калі ласка, ставце свой подпіс. Вельмі слушныя высновы. Канешне, я згодна і з задавальненнем ставлю сваю подпіс. Дзякуй. А Міністэрства дзяцінства ухваляе вашае рашэнне, сябры, пячаткай. Дарагія сябры, я хочу нагадаць, што мастацкія практыкі саломапляцення з'яўляюцца нематэрыяльнай культурнай спадчынай Беларусі і ЮНЕСКО. Чалавецтва вызнала унікальнасць беларускіх вырабаў, саломкі. Таму я жадаю, каб наше пакаленне маладое захоўвала, развівала і, канешне же, перадавала гэтае мастацтва з пакалення ў пакаленне. І на гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы ўпэўніліся, што Беларусь мае унікальную, багатую культуру. А 21 верасня, як заўважылі нашыя міністры, у свеце адзначаюць Дзень міру. Мір пачынаецца з сэрца чалавека, з ягонай сям'і, з ягонага дома, з ягонай роднай зямлі. І сёння разам мы прачытаем верш, які напісаў Уладзімір Караткевіч. Мір гэтаму дому, дзе шчасце мы бачылі ўсе. Вецер, шматкі саломы па мокраму снегу нясе. Дождзік імжыцца ціхі, вясковы вячэрні час.
Карова з добрымі ўздыхамі глядзіць за сена на нас. Курка з цёплого поклада, кудахча бы снесла сусвет, прытульны, добры і цёплы наш беларускі свет. Садок да рэчкі збягае, хатка глядзіцца на плёс. Арлы на свет вылятаюць з такіх менавіта гнёзд. Жадаем вам міру, сябры. І на гэтым развітваемся з вами. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!